Эстрада – адзін з найпапулярнейшых відаў мастацтва, але тым не менш яе недаацэньвалі. Корэспандэнт газеты СБ. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР. Перад гісторыя наадварот, частка 20. Мусім перакрочыць мяжу 1939 і 40-га гадоў. Пра напаўваенныя дзесяцігоддзі будзе асобны цыкл. Папросту, каб дазнацца пра вынік, трапіць на дэбютны выступ джаз-аркестры Белдзяршэстрады, што стаўся незабыўным для ўсіх яго удзельнікаў. У мінулым выпуску, нагадаю, распавядалася, як у Беластоку ішло фармаванне джаз-аркестры Гольда Петербургскага Ляндау, якую у беларускай прэсе назвалі рэспубліканскай. Прычым яшчэ да прэм'ернага канцэрту і раней за Дзяржджаз БССР на чале з Рознарам і Бяльзацкім. Для арыентацыі ў часе, прасторы і атмасферы скарыстаемся архіўнай прэсай і мемуарамі Стэнлі Ляўдена. Увесь гэты час фармаваліся іншыя каманды, і некаторыя праходзілі падобны ж экзамен, які меўся адбыцца падчас нашага першага сапраўднага шоу. Ой! 9 студзеня 1940 году беластоцкая газета «Вольная праца» канстатуе. Абласны філіал Белдзяршэстрады, які працуе ў Беластоку, мае ў сваім складзе каля паўсотні артыстаў з розных гарадоў былое Польшчы. Філіял даў за ўвесь час сваёй працы 38 канцэртаў у Беластоку ды вобласці. Брыгады Белдзяршэстрады далі шэраг канцэртаў у Баранавічах, Лідзе, Слонеме і ў Вялейскай вобласці. У тым жа нумары, між іншым, паведамляецца пра першы пробны палёт па новай паветранай лініі Масква-Менск-Беласток-Берлін. А 13:25 ДС-3 прыляцеў у Менск, куды прывёз 130 кілаграмаў свежых маскоўскіх газетаў. Час палёту з Менску да Беластоку займаў гадзіну 20. Далей радыёабслугоўванне рэйсу вёў Кёнігсбергскі аэрапорт. Пад апаратам ДС-3 маецца на ўвазе амерыканскі транспартны самалёт «Дугляс». Кракатук. 16 студзеня тое ж выданне ВП паведамляе. У гарадскім тэатры пачалася работа па рэканструкцыі сцэны для пастановак беларускага дзяржаўнага тэатру, які прыбудзе на днях у Беласток. Беластоцкі дзяржаўны тэатр атрымае цяпер сцэну, што можа круціцца. На ўладкаванне гэтай сцэны гарвыканкам выдаў 10 000 рублёў. І ніжэй нататка. Польскі драматычны тэатр, які будзе пастаянна працаваць у Беластоку пад кіраўніцтвам таварыша Венгеркі, рыхтуецца зараз да пастаноўкі п'есы «Каварства і любоў» Шылера. У тым жа нумары, дарэчы, казка «Хутка прачнецца Іліч». Выйшаў Ленін з хаты радасны, у маўзалеі лёг заспакоены, спіць вось ужо шмат дзён пасля сваіх падарожжаў. Цяпер ужо, напэўна, хутка прачнецца. Вось радасць жа, якая будзе. 2 a 2 jest 4, 2 a 3 jest 5. Zgadza się straszna rzecz, próżnogłową kręć. 5 a 5 jest 10, razy 10 100. Zgadza się przecież nie, przecież zdradzam ją. Aż mi nareszcie dziś do głowy wpadła myśl, wprost nadzwyczajna. Prawda niezbędne jest, to przecież względne jest według Einsteina. Ta teoria wszystko
rozwiązuje tu. Według niej wierny jestem jej. Матэматычны фокстрот російскі сыграла варшаўская танцавальная аркестра «Адеон» і хур «Юранда», які таксама трапіў у склад заходняга філіялу Белдзяржэстрады. Кракатук. Кіраўнікі джаз-аркестры БДЭ, Гольд, Петербургскі і Ляндау рэпетавалі ў так званым старым тэатры. Палас. Раней вуліца Нямецкая, Кілінскага, пры саветах адпаведна Савецкая, цяпер ізноў Кілінскага. Але спадзяваліся атрымаць для тэставага прадстаўлення новы тэатр, той самы Беластоцкі дзяржаўны. Раней вуліца Мяшчанская, Электрычная, Орліч-Дрэшара, пры саветах Катоўскага, цяпер электрычная. Будынкі знаходзіліся прыкладна ў 400 метрах адзін ад аднаго па беразе Белай. Стары не ацалеў падчас вайны, а новы стаіць дагэтуль. Двухпавярховы палас, варта значыць, быў даволі ўмяшчальным. У зале налічвалася 900 глядацкіх месцаў. Тут за польскім часам, акром канцэртаў, баляў і маскарадаў, ладзіліся баксэрскія баі, але перад усім палас з'яўляўся габрэйскім кутком. Яшчэ перад Першай сусветнай вайной у будынку працаваў тэатр Хабіма, які даў пачатак габрэйскаму народнаму тэатру ў Тель-Авіве. З прыходам саветаў, як мы ведаем, у паласе базаваўся габрэйскі тэатр мініятураў, дзе, дарэчы, граў аднафамілец аднаго з нашых герояў, актор Эл Ляндау. Таксама тут ладзіліся сімфанічныя канцэрты. Зноў жа хур «Юранда» з фокстротам яшчэ аднаго Ляндау – Віллі. Dobry wieczór, good evening, bonasera, bonsoir, Sherry, my darling, skarbie, co zostać sam. Więc rwanie, bo robi tak
o tej porze milion par, że tem I love you, kocham, dość tego mam. Mów jakim pragniesz języku, lecz na co łzy i ból. Masz dosyć i pokrzyku, innego jutro tul. Dobry wieczór, good evening, bonasera, bonsoir. I żegnam Toma, dzięki, to ma swój czas. На жаль, джаз-аркестры БДЭ выявілася, што сцэна новага тэатру занятая падрыхтоўкай да «Вяселля Фігаро». Спектакль паводле п'есы Бомарше ставіў Александр Венгерка, якога Ляндау называе адным з нашых найвыбітнейшых драматычных актораў. Нам пра яго распавядаў, нагадаю, у частцы 8 дырэктар Падляшскага музею. Венгерка ўзначаліў польскі драмтэатр Беларусі ў студзені 40-го году разам з Венгеркам малодшым у якасці асістэнта. Кракатук. Натуральна, Станіслаў Ляндау вырашыў схадзіць на прэм'еру «Фігаро». Я быў уражаны не толькі ігрой Венгеркі, якая без сумневу адрознівалася вялікім узроўнем, але і сцэнай, што магла круціцца. Тэатр быў зусім новым, і я пабачыў яго ўпершыню, хаця многія з нас чыталі пра гэты будынак у перадваенных газетах. Кожны з 4 актаў адбываўся ў асобнай секцыі сцэны, якая перамяшчалася ў патрэбны сектар. Па словах сведкі, тэатр запоўнілі менавіта польскамоўныя месцічы, і Стасю дзіўна было назіраць, колькі свабоды яны маюць у параўнанні з палякамі ў Львове. Гэтак у тым жа 40-м годзе каватыну «Фігара» спяваў украінскі барытон Міхайла Грышко. Калі частка «Вяселля Фігаро» была сыграная, беластоцкія гледачы паклікалі Александра Венгерку паразмаўляць. Ляндау апісвае ва ўспамінах гэты момант. Я зразумеў, што ён адышоў ад сцэнару і выказваецца з падвойным сэнсам, здзекваючыся з савецкай сістэмы. Польская аўдыторыя пляскала ў далоні і дзіка падтрымоўвала яго, а мужчына побач са мной ускочыў з месца са слязьмі на вачах, выкрыкваючы ва ўвесь голас сваю згоду з Венгеркам. Першыя 2 шэргі тэатру занялі савецкія палякі, як іх называе аўтар. Відавочна, яны не зразумелі схаванага клёку і шумелі яшчэ больш, нават калі публіка ўжо выходзіла на халодныя вуліцы гораду. Кракатук. Аднак над Александрам Венгеркам па хуткім часе адбыўся той самы спецыяльны суд, пра які Ляндау папярэджваў кіраўнік філіі Белдзяржэстрады Філіп Неўфельд. Слуханне справы доўжылася 2 дні у сакрэтным рэжыме і скончылася суворай вымовай. Аднак уся джаз-аркестра, кажа Станіслаў, ведала, што адбылося, як зрэшты і ўвесь Беласток. О, православие, право правіця, браво! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! О! 'Вряд ли найдется ты высокой, вряд ли. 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 'Вряд ли
Дэбютны выступ джаз-аркестры «Белдзярш эстрады» мусіў адбыцца праз тыдзень пасля прэм'еры «Вяселля Фігаро». У горадзе з'явіліся афішы з галоўнымі імёнамі фармацыі, сцвярджае Ляндау, і ўслед адзначае, што савецкая палітыка дазваляла любому, хто здольны заплаціць за месяца, апублікаваць сваю рэкляму. Зрэшты, у вольнай працы абвестка выглядала наступным чынам. «Белдзярш эстрада», тэатр «Палас», 10 і 11 лютага 1940 году вечар песень кампазітара Юрыя Пецярсбургскага. У канцэрце прымае ўдзел хор «Юранда». Пачатак роўна о 9 гадзіне вечара, білеты ў касе тэатру. Кракатук. «Sell out», піша Ляндау. Квіткі раскупілі за 2 дні да самога прадстаўлення. Рэпетыцыі працягваліся штодзень і штовечар. Стась моцна хваляваўся, бо для яго самога гэта быў дэбют на сапраўды вялікай сцэне. Раней, мы ведаем, спявак адчуваў сябе камфортна збольшага ў начных клубах ды рэстарацыях. Але калі ў тэатры падчас апошніх тэхнічных наладак уключыліся пражэктары, страхі пакінулі нашага героя, і ён, паводле ўласнага прызнання, знаходзіўся ў даволі абыякавым настрое. Наперадзе акурат танга Пецярсбургскага ў версіі хуру, ці ўжо сапраўды хору «Юранда». Nie chcę, ale muszę o tobie śnić, bo cię ubóstwiam. Nie chcę, ale muszę nadzieją żyć i zakochanym być. Wciąż chodzę zły, a serce drży. I chociaż wiem, że cię nie wzruszę, Nie chcę, ale muszę. o tobie śnić i zakochanym być. o tobie śnić, bo cię ubóstwiam. Nie chcę, ale muszę nadzieją żyć i zakochanym być. Wciąż chodzę zły, a serce drży. I chociaż wiem, że cię nie wzruszę, Nie chcę, ale muszę o tobie śnić i zakochanym być. Пярэднія шэрагі заняла нашае журы. У маім полі зроку знаходзіўся Блюмберг з адным ці парай мужчынаў, апранутых дакладна як ён. Падумалася, што калі яны нас забракуюць, то ўсё адно не знойдуць нікога, каму падышлі б навюткія сцэнічныя касцюмы, пашытыя і прывезеныя для нас з гораду. Узнаўляе свае эмоцыі Станіслаў Ляндау. Пра што думалі падчас выступу савецкія дэлегаты і суддзі, у тым ліку названы кіраўнік Белдзярш эстрады, заставалася таямніцай. Затое астатняя публіка шалёна вітала кожны нумар. Гэта хутчэй была дэманстрацыя супраць першых шэрагаў, чым поўнае адабрэнне нашага канцэрту. Пасля адбылося тое, што ніколі не здаралася ў маёй кар'еры ў шоу-бізнесе, і я не думаю, што калі-небудзь паўторыцца. Інцыдэнт меў месца падчас танго мілёнга Ежы Пецярсбургскага. Kiedy gitary zadźwięką i
Сцэна старога тэатру была крыху нахіленая ў бок партэру і асвячалася 3 пражэктарамі, па адным на кожнага з лідараў бэнду. Генрык Гольд граў у той момант на скрыпцы, Ежы Пецярсбурскі сядзеў за раялем, а Станіслаў Ляндау, адпаведна, спяваў. Płynie melodia do ranka, serca całując ustami. Калі я збіраўся пачаць другі куплет, раптам за спіны пачуў сігнал Ежы, які той даў высокай ноты панад мелодыяй. І Гольд і я зразумелі, што нешта ідзе не так, і сталі прасоўвацца ўгару па схіле сцэны, пакуль не сабраліся вакол фартэпіяна. Кутком роту Ежы прашаптаў, пакуль мы глядзелі ў цемраць-зале: «Я не магу працягваць, мне трэба адліць». Бедны Ежы, хоць знешне спакойны, відавочна ён нерваваўся не менш, чым я. Генрык схіліў галаву над скрыпкай і прамармытаў: «Не будзь дурнем, ты не можаш». Затым мы абодва вярнуліся на ранейшыя пазіцыі, пражэктары крыху паблукалі, ды зноў зафіксаваліся на нас. Мы абодва чулі, як Ежы яшчэ нейкі час адчайна пасылаў сігналы, але не звярталі на тое ўвагі. Мы нічога не маглі зрабіць, акром як трохі паскорыць тэмп. Я спяваў сярэдзіну другога куплету, калі акурат паміж маіх ног скрозь блікі пражэктара пацякла рачулка. Яна палілася праз край сцэны і ніжнюю падсветку прыкладна ў мэтры ад расійскага афіцэра высокага рангу. Я ледзь не запнуўся, але паспеў даспяваць куплет і пачуў дадатак трыумфальны сігнал Ежы, нізкую ноту з буркатаннем. Я задрыжэў у гэты момант, чакаючы, што публіка разразіцца ровам смеху, але наступіла цішыня і, відавочна, людзі нічога не заўважылі. У перапынку мы з Гольдам нагадалі Ежы пра Сібір, ці нават больш хуткае пакаранне, але гэта было найменшым, што мы маглі зрабіць, бо нас распіраў смех. Кракатук. Пасля перапынку джаз-аркестра «Белдзярж эстрады» зайграла папуры, і аўдыторыя пачала актыўна падпяваць, што па тых часах было досыць нязвыкла. Шлягеры Пецярсбурскага спявае хор «Юранда». Jakbym się śmiał, rzeczywiście powiem, ja bym cię nie śmiał. Gdybym dajmy na to miał, gdybym tak powiedzmy miał, oprócz jednej pary, drugą parę nóg. Gdybym ja miał 4 nogi, to mógłbym chłopowu z nimi zrobił. Każda miałaby wymogi, a buty drogie, to straszna rzecz. To prawda, mógłby czek pohulać, Bali się ululać, jak murny stał. Nigdy nie stawiał cienie kroku, nie leżał we wręsoku, bo 4 nogi nie, to nie są to co 2. lecz faktycznie 4 nogi. Oj, To byłby luksus, oj, cokolwiek drogi, oj, zwłaszcza kiedy łęką nogi. muszą 2 nogi, Wystarczy słów, trudno. muszą 2 nogi, wystarczy słów. Станіслаў Ляндау працягвае згадваць дэбютны выступ джаз-аркестры «Белдзярж эстрады» ў Беластоку. Ежы, які вярнуўся з раяль у больш зручным стане, шакаваў нас яшчэ раз. Калі публіка даспявала разам з намі апошнюю песню, ён закрычаў: «Мы мелі добры час, згодныя!» і пачуў громападобны сцвярджальны адказ. Пытанне, як і ў ранейшым выпадку з венгеркам, было двухсэнсоўным, тлумачыць Ляндау, крытычным закідам у бок саветаў, пры якіх, маўляў, ніколі не будзе лепш, чым раней. Генрык Гольд быў настолькі ашаломлены, што ледзь не выраніў смычок, і я быў не ў лепшым стане, калі займеў час прааналізаваць выпадак пасля. За кулісамі Гольд падышоў да Ежы са словамі: «Блазан, вы нас усіх у турму пасадзіце». Але насамрэч нічога такога не адбылося. Маю сваю тэорыю на гэты конт. Альбо афіцыйны перакладчык расейцаў прапусціў за ўвагу Ежы, альбо ён заставаўся добрым палякам. Przyjdzie kres i skończy się kochanie,
i bez jednego słowa pójdziesz w dal. Tylko mi po tobie pozostanie tęsknota wielka i serdeczny żal. Cóż będą warte dzisiejsze twoje słowa, gdy zaczniesz gdzieś od nowa żyć? Bez śladu twa wielka miłość minie i zostanę sam pewnego dnia. Tęsknotę utopię w mocnym winie, oku mem zabłyśnie żalu łza i powiem sobie, trudno już się stało. Czy dziś, czy jutro to się stać musiało? Bez śladu ta miłość się rozpłynie, zapływa się wieczorna mgła. У грымерку да музыкаў завітаў яўна задаволены прэм'ерай Арон Блюмберг, сказаўшы, што краіна павінная быць ім удзячная. Падчас канцэрту дырэктар Белдзяржэстрады занатаваў свае заўвагі, якія прапанаваў абмеркаваць на наступны дзень у памяшканні БДЭ. Ляндау прызнае, што ацэнкі Блюмберга былі разумнымі і прафесійнымі. Дадзеныя недахопы можна было лёгка выправіць, але асноўнае патрабаванне кіраўніка заключалася ў рускамоўным матэрыяле, які трэба ўключыць у праграму. Блюмберг не ўдакладніў, які канкрэтна матэрыял, але падкрэсліў неабходнасць такога кроку дзесяткі разоў. Калі мы яго наўпрост спыталі, якога роду матэрыял маецца на ўвазе, ён адказаў, што не настойвае на чымсьці канкрэтным. Калі б гаворка ішла аб прапагандзе, тым лепш, але дырэктар пакінуў вырашэнне гэтага пытання нам. Выйшаўшы з пакою, Блюмберг дадаў больш вясёлую рамарку пра тое, што мы прайшлі наш першы іспыт феерычна. Пакуль усё добра, заўважыў Генрык Гольд, калі дзверы зачыніліся. На тым сканчаецца 7 з 14 главаў «The White Button» кнігі мемуараў Станіслава Ляндау «Белая дыргенская палачка», выдадзенай у Лондоне пасля вайны. Забягаючы наперад, можна сказаць, што вынікам занатаванай размовы з Блюмбергам стаў чарговы сусветны шлягер Ежы Пецербургскага, напісаны неўзабаве ў Беластоку падчас гульні ў покер, як сведчыць Ляндау, а не ў менскім гатэлі «Беларусь», як прынята лічыць, «Сіні платочек». Адпаведна, Стась склаў і першы расійскамоўны варыянт тэксту і стаў першым выканаўцам песні. Наступнымі падзеямі ў гісторыі беластоцкай джаз-аркестры Белдзяржэстрады былі выступы ў вайсковых частках, першыя гастролі ў Гародню, Вільню, Менск, Віцебск, затым у Маскву, раптоўная атака ўладаў на Блюмберга. Але падкрэслю, пра гэта мы будзем гаварыць у іншым цыкле перадачаў, які будзе тычыцца джазу ў Беларусі 40-х гадоў, бо перад гісторыя яшчэ далёкая да завяршэння. Кракатук. Вядома, што наступны акурат расейскі спеў, натхнёны паэзіяй ірландца Томаса Мура, перакладаў на польскую Станіслаў Манюшка, але тут маем варыянт Багуміла Кураня. Спявае зноў жа хор Юранда. Wieczorny dzwon odezwał się, gdym pierwszy raz całował cię. Wino twych ust i oczy twe na zawsze upoiły mnie. I odtąd jesteś tylko ty i oczy twoje. I
boskie usta i miłości Twojej cud. Wieczorny dzwon radośnie brzmi, przed nami noc, a przy mnie Ty. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Вернемся до нотатки з газеты «Советская Белоруссия» нумар 301 за снежень 39-го году, з якой мы пачыналі 12-й эпізод перад гісторыяй беларускага джазу. Цытую яшчэ раз. Управленнем па справах мастацтваў пры СНК БССР створаная рэспубліканская джаз-аркестра ў складзе 25 чалавек. У ліку удзельнікаў джазу кампазітар Надель, кампазітар Петербургскі ды іншыя. Арганізаваны таксама ансамбль песні ды пляскі ў складзе 60 чалавек пад кіраўніцтвам таварыша Шырмы. Абодва калектывы працуюць у Беластоку і рыхтуюць адмысловы рэпертуар да дэкады беларускага мастацтва, у якой яны возьмуць удзел. Дэбютны выступ ансамблю Рыгора Шырмы адбыўся крыху пазней за вечар Петербургскага, распавядае беластоцкі гісторык Алексей Трубкін. 23 лютага 40-го года в Доме Чырвонай арміі адбыўся першы канцэрт, які ладзіўся для вайскоўцаў, савецкіх вайскоўцаў беластоцкага гарнізона. І ў праграму, акрамя абавязковых савецкіх твораў, бо як жа 23 лютага дзень савецкай арміі, тым не менш увайшлі беларускія народныя песні, сярод якіх «Ой за гуду» у апрацоўцы Гайваронскага, «Там за садамі» у апрацоўцы Кошыца, а таксама беларускія танцы Лявоніха, Крыжачок, Лянок, Метеліца ды іншыя. Зразумела, што камуністы спрабавалі максімальна выкарыстаць усе гэтыя культурніцкія гурты з іх дазволу, створаныя для прапаганды зноў-такі ж савецкай улады. Нашым, канечне, дзеячам нічога не заставалася, як толькі выкарыстоўваюць эту магчымасць. Судзячы па прэсе, ні рэспубліканскі джаз, ні ансамбль Шырмы у чэрвеньскай дэкадзе беларускага мастацтва ў Маскве удзел так і не прынялі, прынамсі ў афіцыйнай праграме. Каляндар першай дэкады указвае, што за песні ды танцы адказвалі ў выніку байцы БАВА. Затое у беларускай асобай вайсковай акрузе мы ў курсе з мінулага выпуску любілі паспяваць «Утамлённае сонце» Юрыя Петербургскага. У арыгінале «То остатняя недзеля». Дарэчы, магчымы прататып быў напісаны на 2 гады раней вугорскім піяністам Рэжа Шэрашам і таксама стаў сусветным хітом з пазнакай танга самазабойцаў. Па-ангельску ён загучэў як «Gloomy Sunday», па-польску «Смутна недзеля». Грае аркестра Генрыка Гольда з вакалам Януша Паплаўскага. Przyjdź, ukochana, w najbliższą niedzielę, bo tylko mi jedna niedziela została. Wśród kwiatów swe łoże ostatnie uścielę i będę jak zwykle cierpliwie cię czekać.
Choć serce me bić już gdy przyjdziesz nie będzie, me oczy cię dojrzą i zawsze i wszędzie. Jak dawne niedziele. Цяперака ж паспрабуем хаця б часткова з выкарыстаннем усіх мажлівых крыніцаў рэканструяваць пачатковы склад джаз-аркестры Гольда Петербургскага Ляндау, створаны пры беластоцкім аддзяленні Белдзяржэстрады напрыканцы 1939 году. Называць будзем бліжэй да польскага арыгіналу, а не ў савецкім варыянце, з улікам мянушак, псеўданімаў і габрэйскіх імёнаў. Кракатук. Пачнем з лідараў. Генрык Гольд, з малядыстаў, скрыпач, дырыгент, кампазітар. Ежы Петербургскі, з малядыстаў, піяніста, асноўны кампазітар, музычны дарадца. Станіслаў Ляндау, псеўданім Стэнлі Ляўдан, вакаліста, гумарыста, рэжысэр, аранжыроўшчык, аўтар песень. Працягнем пералік іншымі музыкамі, здольнымі да сачынення. Зігмунд, Зыга, Спрынгер, сапраўднае прозвішча Хаар, тэнар-саксафаніста, кларнетыста, аўтар тэксту. Хаскель Спрынгер, ён жа Леопольд альбо Полі Хаар, бубнач, піяніста, кларнетыста, аўтар тэкстаў. Альберт Прадэла, саксафаніста, скрыпач, кампазітар, аранжыроўшчык. Герман альбо Гары, габрэйскае імя Хаім, Надель. Скрыпач, піяніста, кампазітар, аранжыроўшчык. Пасля пераліку спынімся на ім падрабязней. То бок у джаз-аркестры Белдзяржэстрады мелася цэлая аўтарская суполка, як і ў выпадку з дзярж-джазам БССР. Пяціасабовую секцыю саксафонаў можам узнавіць цалкам. Разам з Альбертам Прадэлам і Зігмунтам Хаарам гэта Бобі Норберт, ён жа дэдпен-комік, Майсей Арпштейн, пазней палітработнік, Абрам альбо Адольф Шройт. Сцісла пра Майсея ды Абрама з архіўных дакументаў. Арпштейн нарадзіўся ў Варшаве ў 1904-м, паспеў атрымаць толькі сярэднюю адукацыю, на савецкай тэрыторыі апынуўся ў снежні 39-га разам з жонкай Маляй, прытым сястра, брат і дзеці засталіся ў Варшаве. Шройт нараджэнец Берліну, 1911 год, таксама з сярэдняй адукацыяй, у савецкую зону перабраўся раней, у кастрычніку 39-га. Далей два духавікі, на жаль, без імёнаў. Бухнер, трамбон ды іншыя інструменты. Панька, ён жа Панько, відавочна, другі трубач. І пара сваяцкіх дуэтаў. Браты Веб, эксцэнтрычныя танцы, гэта Юзеф Вебер, кантрабас, Ян Вебер, акардэон. Дуэт Ней, акрабатычныя танцы. Ежы Кракоўскі і Слава Сікорская. Абодва з псеўданімамі Ней. Такім чынам ведаем 16 з 25 удзельнікаў таго самага рэспубліканскага джазу. Плюс, канешне, Філіп Неўфельд, дырэктар аркестры, кіраўнік філіі Белдзяржэстрады ў Беластоку. Ягоная жонка, Агі Неўфельд, загадвала гардэробам. Lecą kwiaty twej miłości, srebrzysty pada śnieg. Księżyc szczęścia nam zazdrości, ułożył czapkę i zbieg. Ja z tobą sam szczęścia nam nie odbierze żadna moc. Lecą kwiaty twej miłości w zimową noc.
Гэтак пазначаецца нумар аўтарства Генрыка Гольда з даваеннага рэвю «Зоркі Варшавы», эпізод «Зімовыя віды спорту». Варта заўважыць, што роўна палова з пералічаных намі джазменаў БДЭ раней супрацоўнічала з гуртамі Станіслава Ляндау «Банда» да вайны альбо «Байка» у першыя 3 месяцы Другой сусветнай. Спадзяюся, неяк стануць вядомыя імёны іншых удзельнікаў, бо, нагадаю, у складзе меліся яшчэ адзін піяніста, яшчэ адзін трамбон, яшчэ 2 трубы, некалькі скрыпак, кларнеты, флейты ды гітара. Кракатук. У 40-м годзе дуэт «Нэяў» замянілі адзіныя беларусы ў складзе, мяркуючы па ўспамінах Ляндау, з якімі ён бачыўся ў Менску і пасля вайны. Пару танцораў назове музыказнаўца Вольга Брылон. Это очень известные в свое время артисты белорусской эстрады Ванда, Мехеда и Николай Гельзинец. Работали как танцоры, а потом переквалифицировались где-то приблизительно в начале 50-х уже в конферансье. Работали в парном конференции, уже сами не работали. Так вот, они начинали в этом джазе города Петербургской. Ну, как начинали, вместе работали. Канферанс і музычныя фельетоны ў аркестры Гольда Петербургскага Ляндау забяспечваў А.Г. Аратаў. Ягонае імя пазначанае на менскай афішы за чэрвень 40-го году, акурат па завяршэнні дэкады ў Маскве. Пазней да джазу белдзяржэстрады далучыўся скрыпач Эміль Брух, які граў за Ді Рознерам у Львове, а таксама Давыд Рубінчык, які, наадварот, спачатку папрацаваў намеснікам дырэктара з калектывам ГІП, а пасля яго расфармавання напрыканцы 41-га трапіў на тую ж пасаду ў дзяржаўную джазавую аркестру БССР разам з некаторымі іншымі музыкамі – Арпштейнам, Шройтам і Зояй Ларчанкай. Дарэчы, у кастрычніку 1939 году Рубінчык наведваў Ваўкавыск і Беласток, суправаджаючы брыгаду Цэнтральнага дому культуры чыгуначнікаў. У наступным выпуску паспрабуем рэканструяваць і першасны склад дзяржджазу. Пакуль жа па-плаўскі Станга Гольда. ci nie żal, że miłość trwała tak krótko? Czy ci nie żal, że tyle dała nam smutku? Pamiętasz maj i tę altanę w ogródku i aleję żółtych róż? Czy ci nie żal, że miłość trwała tak krótko? Złączyła nas na jedną chwilę malutko. Została tam w altanie cichej w ogródku i nie wróci nigdy już. Ci nie żal, że miłość trwała tak krótko, złączyła nas na jedną chwilę malutko. Została tam w altanie cichej w ogródku i nie wróci nigdy już.
Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Ад ежы да эці. Так, гэта яшчэ не фінал. Відавочна, што першымі, хто перайшоў з аркестры Гольда Пецярсбургскага ў аркестру Рознара-Бяльзацкага, то бок яшчэ ўзімку весну 40-го, сталі дуэт Нэй і кампазітар Надель, як пана назвала СБ у 39-м. Благом до мне врут. Ten strój, Harry, byłam podła zła. Harry, serce cichutko łka. На наступны дзень пасля другога канцэрту джазу БДЭ ў тэатры Палас тое ж выданне пазначыць музыку Набелем. Відаць, з-за перадачы карэспандэнцыі праз тэлефон. Кампазітар будзе згаданы разам з Юрыем Бяльзацкім і Давыдам Кагановічам у якасці супрацоўніка Беластоцкай абласной філармоніі і як аўтар песні пра Сталіна, напісанай з нагоды выбараў у Вярхоўныя Саветы Беларусі і Савецкага Саюзу. Акром таго, у кутку нотнага рукапіса з партытурай першая запісаная на стужку кампазіцыі дзяржджазу БССР Надель падпісаны як адзін з суаўтараў побач з Рознарам, Баруніскім ды Бяльзацкім. Маю на ўвазе канцэрт-вальс. Музыколог Кшыштаф Карпінскі ў сваім спісе польскіх джазменаў міжваеннага часу прыводзіць біяграму Германа Гары Наделя. Згодна з сабранымі дадзенымі, будучы піяніста, скрыпач, кампазітар, нарадзіўся ў Варшаве 19 верасня 1898 году. Спачатку навучаўся музыцы прыватным чынам, пасля ў музычным інстытуце па клясе скрыпкі. Калі адукацыю перарвала Першая сусветная, студэнты зарабляў як скрыпач. У весну 17-го году Герман трапіў у вайсковую аркестру. У складзе польскага войска змагаўся не толькі з бальшавікамі, але і з жаўнерамі Украінскай Народнай Рэспублікі, пакуль у траўні 21-го году не дэмабілізаваўся. Кракатук. Адметна, што ў польска-бальшавісцкай вайне паўдзельнічалі многія згаданыя намі раней цягам цыклю джазмены. Зыгмунд Красінскі, Шымон Каташак, Генрык Гольд, Ежы Пецярсбургскі, Генрык Варс і ўсе яны з пачаткам Другой сусветнай вайны былі змушаныя перайсці на бок саветаў. Цягам 1920-30-х гадоў Гары Надель узначальваў шэраг танцавальных аркестраў Варшавы. У прыватнасці адна з іх у 36-м грала ў кактэйль-бары «Табарын» ды ў кавярні «Адрыя». Далей цытую пана Карпінскага. Пасля выбуху Другой сусветнай Надель звязаўся з аркестрай Эдзі Рознара, з якой супрацоўнічаў як аранжыроўшчык. Выканаў, між іншым, аранжыроўку славутае «Ціхай воды» Рознара. «Ціхая вада», што мае цяпер статус польская народная песня,
песні першапачаткова мела зусім іншы расійскамоўны тэкст «Парень-паренёк», створаны, пэўна, таксама па замове чыноўнікаў ад культуры. У першым складзе дзяржджазу гэты нумар выконвала жаночае трыё: Рут Камінская, жонка Рознера, Уладыслава Крукоўская, жонка, адпаведна, Лёпыка, і Вераніка Белл, яна ж Ігнатовіч. Пра той, прынамсі, піша гісторык Войцех Слішынскі. Кракатук. Аднак першы запіс «Паренька» адбыўся толькі ў 44-м годзе, ды ўжо з голасам гарадзенца Паўла Гофмана, па-габрэйску Файвеля. Аўтарам музыкі сапраўды выступіў мастацкі кіраўнік джаз-аркестры Эдзі Рознер, а словы склаў малады паэта-песеннік і журналіста Навум Лапкоўскі. Што тычыцца аўтара першай аранжыроўкі, то свой жыццёвы шлях Гары Надаль пасля ўдзелу ў арміі Андерса скончыў у Аўстраліі. Наш товарищ весел и хорош, лучше парня в мире право не найдешь. Он красив, он вежлив и умен, всех друзей своей улыбкой покоряет он. Ай да парень, паренек, в этом парне виден прок, такого нет, чтоб сделать он не мог. Он дом построить может и обед состряпать тоже. Ай да парень, паренек, дайте только парню срок, себя покажет, не узнаешь даже, что за чудо паренек. Варта таксама дадаць, што джазмен Надаль, праўда, з імем Ежы, а не Гары, з'яўляецца персанажам раману «Блюз для Агнешкі», які ў 2007 годзе выдаў пісьменнік Уладзімір Мошчанка. Кніга намінавалася на прэмію «Рускі букер». Прывід гэты зваўся Ежы Надалем, чыё імя было добра вядомае многім аматарам джазу ў Нямецчыне і Польшчы. Ды і не толькі там. Кракатук. Невядома, ці прыходзіўся сваяком варшавяку Герману Надалю Віленчук Арно Надаль, які быў старэйшы роўна на 20 год і таксама займаўся музыкай, у тым ліку аранжыроўкай, аднак не джазавай, а больш акадэмічнай, сынагагальнай ды клезмарскай. Арно Надаль праславіўся як кампазітар, дырыгент, драматург, этнограф, экспрэсіяністскі мастак і паэта. Пасля Вільні жыў і працаваў у Кёнігсбергу ды Берліне. Калі адбылася так званая нацыянал-сацыялістычная рэвалюцыя, праз дрэнны стан здароўя Арно не здолеў пакінуць Нямецчыну, ды ў выніку загінуў у Асвенціме. Вашай увазе запіс 1934 году. Кантар Карл Неўман выводзіць традыцыйную габрэйскую песеньку-лічылку «Наша казлянё» у адаптацыі Арно Надаля. Канцэптам перагукаецца з беларускай народнай «Як служыў жа я ў пана». Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Хадгадьо, Пиосу саuro di sciusso le maio da hovo le noro de surap la fotro e iccola halbe de nushach le shondro de ocho le gadio di zapinabo bis le zuzi. Hadigadio, Hadigadio. Hadigadio. Veosu hashauchit vishuchat lisara Dishoso limaio e hoho linoro Isora plechotro de hicol halvo Di noshach le sonarro Di ochlo le gadio I zabilabo disrizose Hadigadio, Hadigadio.
שוחט לי שוחט לי שוחט לי שרו ושוסו לי מאיו וחו לי מורו איסורה פלחותרו דהי כל חלבו לנושך לשונרו דיוכלו לגדיו Изабилаво бисризо зей хат-гадио хат-гадио ביוסו הקדוש ברוך הוא ושוחט למלאך המובס דשוחט לשוחט דשוחט לסורו דשוסו למאי דחוב לנורו וסורף לחוטה דהיקו לחלבו דרשן השוטו דיוכלה לגדיו זבינה בו בסייזוזי חד גדיו